Уже вельми шмат международных уплывовых организаций зафиксовали политично, юридично факты злочинства супрачеловечности на территории Беларуси. И вот тут наша задача и команды Народного антикризисного управления – это створение специального трибунала по фактах злочинства супрачеловечности, здейсненных режимом Лукашенко у относенных до белорусского народа и замежных громадянов на территории Беларуси. Я лічу, што нам вельмі важна зараз аб'яднаць усе намаганні і каарнацыйнай радзе, і офісу Светланы Ціхановскай, і народнаму антыкрызісному ўправленню, аб'яднанаму пераходнаму кабінету, усім палітыкам, якіх мы ведаем, дзеля таго, каб стварыць краіны, групу краін-лабістаў, якія выступяць з ініцыятывай стварэння спецыяльнага міжнароднага трыбуналу супраць Лукашэнкі.